Новы пакет санкцыяў еўразвязу ў дачыненні беларускага рэжыму не прыняты насуперак чаканням, што вось-вось ужо. Рашэнне ўпёрлася ў ружовую гару беларускай калійнай солі. Лабісты гэтага бізнеса спрабуюць пераканаць еўрапалітыкаў, што без паставак беларускай калійнай кампаніі ў свеце не будзе харчовай бяспекі. І просяць паслабленняў, маўляў, толькі для калію. Тым часам і калій, азот, лес і металы экспартуюцца праз трэція краіны, нехітрым чынам змяняючы сваё паходжанне. Новыя факты у Юліі Цяльпук. У цане за кожны яблык таксама лагістыка, але і цана на ўгнаенні, без якіх не будзе ніякага ўраджаю і не будзе што транспартаваць. Санкцыі змусілі Александра Лукашэнку прадаваць свае калійныя ўгнаенні эксклюзіўнымі шляхамі. І не толькі беларускія. Праз 2 гады пасля ўвядзення абмежаванняў у еўразвязе абмяркоўваюць магчымыя саступкі. Апошні пакет санкцый еўразвязу ў дачыненні Беларусі застаецца на разглядзе, без зрухаў. У асноўным запрапанаваных саступак у дачыненні беларускіх угнаенняў. Я не чакаю прарыву на гэтым тыдні. Выбіраць, дзе і каму выгадней саступіць складана, бо калійны бізнес кармілец рэжыму цалкам падкантрольнай сям'і Лукашэнкі. Агулам санкцыі ўзмоцняцца і будуць больш шчыльнымі, лічыць аналітык польскага эканамічнага інстытуту Ян Маркевіч. Белсату ён распавёў пра гандлёвыя стасункі паміж Варшавою і Менскам падчас санкцыяў. У параўнанні з 21 годам, калі некаторыя абмежаванні ўжо пачалі дзеяць, летась аб'ём паставак Польшы ў прадукцыю ў Беларусь знізіўся адно на 17%. А ў шэрагу пазіцыяў вырас, як, напрыклад, па продажы транспартных сродкаў, самалётаў і судоў, а таксама хімічных сродкаў, электрычных прыладаў, алею і металаў. Аб'ём экспарту з Беларусі ў Польшу ў грашовым выражэнні летась згубіў 4-ю частку, перадусім за кошт нафтапрадуктаў і угнаенняў. Прадукты хімічнай вытворчасці. Безумоўна, некаторыя сельскагаспадарчыя прадукты, драўніна і вырабы з яе – гэта галоўныя групы тавараў, якія Беларусь экспартавала ў Польшу. Абмежаванні ж дзеюць не на ўсё. Да таго ж летась некаторыя санкцыі ўводзіліся паступова. На пачатку года яшчэ былі выняткі. Гандлёвыя абароты пайшлі ўгару ў траўні і не толькі па тых пазіцыях, пра якія паінфармавала Нацыянальная гандлёвая палата Польшы. Чалец міжнароднага навукова-даследчага інстытуту харчовай палітыкі Джозеф Глаубер прадаставіў Белсату ўласныя звесткі пра аб'ёмы завезенай летась Польшаю з Беларусі індыйскай калійнай солі. Еўразвяз не хоча, каб еўрапейскія краіны набывалі ўгнаенні ў Расіі ці Беларусі. Еўразвяз заявіў, што сам гэтага не робіць. Разам з тым ён не хоча ўводзіць санкцыі супраць паставак Расіі і Беларусю угнаення ў іншыя часткі свету. Пастаўкі індыйскага калію праз Беларусь – гэта як мінімум арыгінальная гандлёвая схема. Справа ў тым, што Індыя сама з'яўляецца буйным сусветным пакупніком калію і перад санкцыямі 5-ю частку солі набывала ў Беларусі. А цяпер, атрымліваецца, вырашыла пастаўляць калійку праз паўсвету ў Польшчу. Паразмаўлялі з кіраўніком беларускага расследавальнага цэнтру Станіславам Івашкевічам. Імпарт Польшчу індыйскага калію праз Беларусь вырас утрая. Пра што гэта можа сведчыць? Гэта мае прыкметы тыповай схемы абыходу санкцый. Прыблізна як тое расследаванне, што мы рабілі, дзе еўразвяз пачаў імпартаваць драўніну з Беларусі, якая нібыта прыйшла з Кыргызстану, Казахстану, дзе лесу практычна і няма. Беларусь можа афармляць уласны калій пры экспарце яго, пры забароненым экспарце яго ў еўразвяз, як індыйскі калій. На гэтым тыдні журналісты-расследавальнікі разам з актывістамі рабочага руху злавілі на беларуска-літоўскай мяжы 2 фуры з азотнымі угнаеннямі з Беларусі, якія прайшлі мытны кантроль і накіроўваліся ў Сербію. Загрузка на гродны азот была, да? У панядзелак 20 лютага АБРЦ апублікуе матэрыялы расследавання. Мы пакажам тое, як гродны азот, прадпрыемства, якое знаходзіцца пад санкцыямі еўразвязу за рэпрэсіі супраць уласных працоўных, абыходзіць санкцыі, накладзеныя супраць яго еўразвязам, перадусім праз Літву. Польшча і Літва найгучней у еўразвязе прасоўваюць санкцыі супраць беларускага рэжыму. Наймацней цярпяць ад гібрыдных атак на свае межы і ў дадатак мусяць выкрываць спробы бізнесу супрацьстаяць палітычным рашэнням сваіх краінаў. Зазіраючы наперад, аналітык польскага эканамічнага інстытуту мяркуе. Nie spodziewam się, żeby ta wymiana handlowa mogła w jakiś sposób... Гандлёвыя стасункі Польшчы і Беларусі ў бягучым годзе не ўзмоцняцца.
з палітычных і эканамічных прычынаў. Беларускае грамадства пры Лукашэнку робіцца ўсё бяднейшым, паколькі падае пакупніцкая здольнасць бізнесоўцаў і насельніцтва набываць тавары ў Еўропе і Польшы ў прыватнасці будуць менш. Так ці інакш пашырыцца таксама спіс беларускіх прадпрыемстваў, гандаль з якімі будзе забаронены. Таму выпадзе з сёлетняй афіцыйнай статыстыкі. Юлія Цельпук, Белсат.